Бажинки, у першу чергу, це та традиція, яка розбурає стереотипи сприймання бажа. Що це організація, яка тільки змагається, там нічого відстоює, визволяє, там веде діалог з уладами і так далі. Баж – це ще і люди. І от кожної бажинки – це підтвердження, що ми можемо проявляти і гумор, що ми, у першу чергу, що це корпоративна організація, тому що у нас є таленти, причому вельми яркі таленти. Ну і найголовніше, видать, що хотілося б сказати – живуть бажинки, живе баж. Команда будет состоять из мужчины, из женщины. Калі браць вот менавіта спартовыя спаборніцтвы, якія сёння былі, то гэта, канешне, такі гульня з яйкамі. Калі людзі падзяліліся на каманды, дзяўчына кідае, а хлапец ловіць яйкі. Тут трэба і праявіць некую такую сваю гэтую, як кажуць, спартовую кемлівасць, каб гэта злавіць. Паявіліся такія журналісцкія пасажы, што спартовцы ў кляры. Насамрэч вельмі класная гульня, і просто, ну, это звязана з тым, што што-то такое выбухае, нешта такое льецца. А вот одна девочка только в этой команде, у них есть преимущество. Мамочки, ведёрки. Люди, нормально, я удельнішаю, вас вызывает Спартландия. Зачем нам клюшка? Внимание! Девочка пошла! Бажанки, до речі, гэта вельмі класнае мерапрыемства, якое дае магчымасць не толькі адпачыць, але ж праявіць сябе як творца. І, до речі, познайомиться з купою людей, які, ну, можливо, в житті ти не змог би познайомитися. Марш! Ну, апошнія гады, як чисто традиційно, знов-таки, ми проводили бажинки у одним і тим же місці, у вельми гостинного господара того місця. Олеся Лося, ось, ну, а сёлета якби вырашылі, што бажынкі павінны праводзіцца ў розных наших рэгіянальных арганізацыях, у наших суполках. Вось, і я шчыра хачу падзякаваць наших гамельчан, наших сябраў гомельскай філіі, якія столькі прыклалі намаганню, каб нам было, каб усё было арганізавана, каб нам было утульна, вось, каб усё адбылося. І дзякую Богу, усё адбылося просто выдатна.